Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрием Пухальскім. Вітаю ўсіх нашых радыёслухачоў у эфіры нашым праграма «Кодекс кананічнага права». І з намі ўжо ў студыі ксёндз канонік Дмітрый Пухальскі. Вітаю вас, пахвалены Езус Христос. Навекі вечны амэн, таксама вітаю ўсіх радыёслухачоў. Ведаю, што размова пойдзе ў нас пра хрост. Вось што пачалі мы гэту тэму разглядаць. Таксама вас, паважаныя нашы радыёслухачы, заахвочваю, калі ў вас ёсць якосьці пытанне, то гэтая праграма ў прамым эфіры. Смела можете да нас тэлефанаваць у студыю і беспасрэдна пытацца. Пытацца можна усе пытанні, якія датычаць гэтага сакраменту, бо пытанняў можа ўзнікаць вельмі шмат. Як хрысціць, навошта хрысціць, чаму хрысціць малых, чым хрысціць, куды трэба ехаць, хто можа быць хросным, якое імя надаваць і гэтак далей, і ўсе гэтыя пытанні можна задаць непасрэдна ксёндзу Дмітрыю. Я спадзяюся, што ён на ўсе пытанні адказы ведае. Ну, на ўсе пытанні, напэўна, не, але пастараюся адказаць на тыя пытанні, калі яны ў радыёслухачоў узнікнуць. Ну, так сталася, Алена ўжо сказала, сапраўды мы не бачыліся 3 тыдні. Вось, а астатні раз, калі я быў у студыі, якраз Алены не было. Як аказалася, пасля яе быў дзень нараджэння, з чым я таксама вельмі сардэчна віншую. Не было такой магчымасці зрабіць 5 студзеня, пасля мне прыйшлося выехаць. Дзякуй. Вось. І тады, менавіта 5 студзеня, астатні раз, калі я быў у эфіры, мы размаўлялі з ксяндзом Александрам і парушылі сапраўды, скажем так, усяго панямножку. З розных аспектаў, звязаных са святым хростам, парушалі розныя пытанні, розныя праблемы. Вось, і сёння хацелася б мне так яшчэ, можа, трошкі больш глыбей увайсці ў гэту тэматыку і больш канкрэтна, кажу, як на лекцыях, сапраўды, каб усё было ясна для нашых радыёслухачоў. Вось, мы размаўлялі ўжо пра падрыхтоўцы да сакраменту хросту, падрыхтоўцы бацькоў, падрыхтоўцы хросных, таксама аб катэхуменаце, да, то есть аб той сітуацыі, калі хрост прымае чалавек дарослы. Вось, і сёння ідзем далей. Далей ідзем да таго, што называецца чым хрысціць. Да? Алена толькі што сказала, пытанне рознае могуць датычыць, і адно з пытанняў, чым хрысціць. Напэўна, хрысціць вадой. Это самае першае правіла. Да? І вада, канешне, якая выкарыстоўваецца пры хросце, апрача выпадкаў нейкай неабходнасці, павінна быць паблагаслаўлёнай паводле адпаведных прадпісанняў літургічных кніг. І зараз у нас ёсць тэлефонны званок. Мы зараз адкажам на пытанне і будзем працягваць размаўляць пра тое, як хрысціць і як павінна выглядаць гэтая вада і ці можна чымсьці іншым хрысціць. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечны амэн. Тэлефануе да нас спадар Станіслаў Гадлеўскі. Гэта наш актыўны радыёслухач з горада Мінска. Калі ласка, якое вашае пытанне? Хотел бы запытаться ксяндза Дмитрия. Я правильно слухал эту передачу с 5 студеня. И вот на конт имя, я так думал, а ранее вот жили, например, вот святые, вот мы выходим Тит, Тимофей, и они жили, вот их назвали именами, ну, такими, а лишь они еще не были святыми. А потом, ну, уже, когда они приняли мученицкую смерть, и вели святое життя, то тогда они стали заступниками. И, например, апостол Петр, например, и он же, пан Езус, я его назвал, ты скала, но не было такого имени, как у его заступника. И вот я хотел бы вот так питание, бо, ну, у сучасному свете, например, вот, ну, христиане, то это понятно, они дают им имена христианские, а лишь, ну, Бог покликал всех людей до избавления. И когда, например, такой там Мухаммед, Аль-Аджик, и он навернется на христианство, то як тогда хрестить, вот я говорю? Дзякуй вялікі за пытанне, пан Станіслаў. Дзякуй вялікі. Сапраўды, тут трэба на некалькі рэчаў звярнуць увагу. Па-першае, калі мы даём імя, якое, скажем, не з'яўляецца хрысціянскай, не азначае, што хрост быў несапраўдны, што чалавек не можа быць збаўлены і гэтак далей. Канешне, калі пан Езус прыйшоў у гэты свет, клікаў першых апосталаў, таксама заступнікаў сённяшняга дня Тимофея і Ціта, які касцёл азначае, толькі хачу заўважыць, што яны не памерлі мучаніцкай смерцю. Это были бискупы
касцёлаў першых стагоддзяў, адзін з іх быў на Кіпры, другі ў Эфесе. Але, канешне, пан Езус кліча да збаўлення кожнага чалавека і хоча, каб кожны чалавек быў збаўлены. Толькі тут гаворка ідзе аб нечым іншым. Калі мы гаворым, што стараемся даваць імя, якое не было б чуждае хрысціянскаму духу, і стараемся даваць імя святых апекуноў, то якія ўжо ёсць, прызнаныя касцёлам святым, як бы даем гарантую таму, што дзіцяці, якое прымае хрост, альбо таксама дарослы чалавек, напэўна, будзе заступнік у небе, заступнік вельмі моцны, які за гэта дзіцятку таксама будзе да Бога заносіць малітвы. Конечно, можа так сказаць, што і без малітваў Бог збавіць чалавека. Можа, трэба двайное тады імя даваць, калі, напрыклад... Можна, ёсць такая практыка, можна даваць двайное імя, і гэта абсалютна не супярэчыць хрысціянскаму духу. Больш таго, мы ведаем, што пры бежмаванні, пры канфірмацыі чалавек таксама ўжо як бы сам выбірае сабе імя, і менавіта таксама па гэтых самых матывах, да, то есть выбірае імя свайго святога заступніка, імя святога, які можа найбольш бліжэйшы гэтаму чалавеку. Вось таму гэта справа вельмі важная, але таксама нельга, скажем, перапрашаю слова, зацыклівацца на пытанні імені. Ёсць якое ёсць, вось, але хрысціяне павінны гэта памятаць, што ўжо хрысціянства трывае 2000 гадоў, і сапраўды святых ёсць вельмі многа. Сапраўды ёсць вельмі многа заступнікаў, вызнаўцаў, мучанікаў і гэтак далей, то есть тых людзей, якія сапраўды будуць, мы верым у гэта, вельмі моцна верым, бо касцёл он адзін на небе, на зямлі, які будзе заступацца за гэта дзіцятка, якое народзіцца. Я думаю, што для бацькоў, якіх дзіцятка нараджаецца, якое яны любяць, гэта вельмі важна. Вельмі важна, каб быў іх таксама заступнік у небе. Дзякуй вялікі за адказ. Дзякуй вялікі за тэлефонны званок, спадар Станіслаў. На векі вечны аман, з Богам. Дзякуй таксама вялікі за пытанне. Вось, сапраўды, пытанне імені з ксяндзом Александром трошкі парушалі гэтую тэму. Яно вельмі важнае, сёння вельмі актуальна. Людзі любяць многа розных імён, экзатычных, як мы кажам. Вось, але мы, хрысціяне, павінны памятаць, што как бы імя чалавека таксама вельмі многа значыць, да, бо заўсёды, нават калі ўжо чалавек адыходзіць з гэтага свету, імя дадзенае пры хросце вельмі важна. Вот калі папа памірае, у папы, як мы ведаем, другое імя, не то, якое пры хросце яму даюць, вось, але заўсёды там ёсць такі спецыяльны рытуал, такім невялічкім малаточкам яго стукаюць і называюць менавіта імя пры хросце. Чуеш мяне ці не? Да, то есть памёр ці не? То есть сапраўды імя пры хросце вельмі важнае. Вось, і поэтому аб гэтым трэба памятаць, каб сапраўды ў нас былі святыя заступнікі. Бо гэта магчымасць ёсць. Да. Вось. Канешне, калі мяне завуць Дмітрий, не значыць, што я не магу маліцца да Яна Хрысціцеля ці Андрэя Апостала. Вось, это ж понятно всё. Вось, але ўсё ж такі такая вось агульная тэндэнцыя вельмі важна, каб была. Дзякуй. Працягваем пра ваду. Так. Як мы сказалі, вада па-за выпадкамі неабходнасці павінна быць поблагаслаўлёная. Што это такое? То есть у звычайных сітуацыях мы будзем пра гэта казаць. Сакрамент хросту удзяляе святар альбо дыякан. Тады натуральна, што калі няма свянцонай вады, як мы кажам, свянцоная, хаця тэрмін не зусім папраўны тэалагічны, паблагаслаўлёная вада. Вось, калі няма яе, то, канешне, святар кожны раз, святар альбо дыякан можа гэтую ваду паблагаславіць. Ось, але можа быць такая сітуацыя надзвычайная, калі хрост удзяляе нават не святар, нават удзяляе нейкі іншы чалавек, вось, нават, як мы будзем казаць, у будучым няверуючы, проста няма свянцонай вады, няма. Вось няма, і таму менавіта трэба яе выкарыстаць. Ёсць у нас яшчэ адзін тэлефонны званок, і вось зараз паспрабуем адказаць на пытанне нашага радыёслухача. Пахвалёны Езус Хрыстус. На векі вечны аман, Алёна. Так, спадарня Рэгіна, вы ў прамым эфіры, у нас пытанне у вас ёсць, так? Я первым словом хочу сказать, вы меня 4-й день уже не подключаете на радио, на Божьей милосердности, на веночек Божьей милосердности. Я звоню, но меня не подключаете, это одно. А другое, я хотела бы задать Дмитрию Аксяндзу такое вот пытанне. Он занятый, да? Не, калі ласка, задавайте, вы ў прамым эфіры, спадарня Рэгіна. Так, ласка, пытанне. Ага, пахвалёны Езус Христос. На векі вечны аман.
отец Александр... Ой, я уже привыкла до Александра. Ой, ксёндз Дмитрий, у меня такое питание. У меня дочка живет в Германии. Девочка у ей родилась, и они охрестили у грека православной церкви. Конечно, она недовольная, ну, этим хростом, но ничего не может поделать, бо так захотел ей муж. И он православный такой, греко-православный. Когда она приезжает и там ходит у костел, живет в Офенбахе, жили в Офенбахе, когда крестили, а теперь в Нюрнберге. И ходит у костел с девочкой у костел. И когда приезжаете в отпуск до меня, то тоже мы ходим, так как у меня парафия на Золотой Горке, мы ходим всегда втроем. И эта девочка, уже ей 17-й год, тоже ходит у костел. Как вот так можно? Меня дочка все хочет ей перекрестить. Я ей говорю, что я чула, что нельзя перекрещивать. Как вот правильно, скажите? Ну, ведаете, справа такая, что сакрамент хроста, как мы уже казали, он уделяется один раз на все жыццё. Да, то есть неважно, где человека похрестили, коли яго похрестили ў імя Святой Троицы, у імя Отца и Сына и Духа Святого, человек охрышчаны, и гэта один раз на все жыццё. Сакраменту хросту нельга паўтарыць, бо уже такая печатка на человеку ёсць, што ён хрысціянин. Это первая справа. Але другая справа, якая, напэўна, вас усцешыць, это такая, что згодна з правам каталіцкага касцёла, калі ў дзіцяці адзін з бацькоў католік, да, то дзіця таксама з'яўляецца католікам незалежна ад таго, дзе яго хрысціў і хто хрысціў. Да? То есть, по праву касцёла ваша внучка, яна з'яўляецца каталічкай, і неважна, дзе яе хрысцілі. Добра, што ён там ходзіць у касцёл, добра, што з вами яна можа спакойна прыступаць да любых сакраментаў. Вось, поэтому на гэту тэму абсалютна не турбуйцеся. Тут касцёл бароніць сваіх вернікаў, бароніць таксама традыцыі сямейныя і так далей. Да? Вы каталічка, дочка ваша каталічка, і внучка таксама незалежна ад таго, дзе яе хрысцілі. О, дякую великий. А еще у меня такой один вопрос, еще один. Значит, у меня два внуки. Ну, они уже женаты, одному 37, другому 35. Ну, хрещеные были, у меня сын военный был, и тайно хрестили тоже у церкви, у Борисове. Но когда они подросли, я ходила в костел, когда у нас открылся на Золотой Горке костел, они вот ходили со мной и до слез просились: бабушка, мы хотим тоже так, Александра Михала, вот служить. И, ну, вот такое у них было желание до слез. Они приезжали ко мне в субботу вечером, тогда был один выходной, суббота, а в неделю на 11 часов мы шли в костел. Я зашла до Александра Михала и спытала, можно ли им, хрещенные в церкви, служить. И они так хотят, аж до слез. И он: певно, говорить можно, и надо. И вот они ходили, служили, и уже якобы они стали католиками, не хотели быть православными, поженились, правда, один из ее жонку взял католичку, а другой православную. Но дитё свое крестил в костеле и сказал: я католик и буду... и дети мои будут католики. Правильно это он так? Абсолютно правильно, конечно, правильно? Абсолютно правильно. И ксёндз Михал правильно сказал, вообще зрабіў правильно, и вообще они абсолютно такая самая ситуация с внучкой, да? Неважно, где они были хрышаны. Так сталося, такие обставины были и так далее. Усякое в житті може бути, але главное, что он веру свою практикує, ось передає детям, и дякую Богу. Дякую. Дякую. Навеки вечная. Дякую вам вялікі, гаспадарня Рэгіна, за ваш тэлефонны званок. Ну, выбачайце, што у нас часамі так здараецца. Шмат званкоў цяпер атрымліваем на вяночак да Божай міласэрнасці, таму проста вось не заўсёды можаце быць першыя, каб выйсці ў прамы эфір. Дзякуй за ваше пытанне. Я все равно молюсь, Алена, я сяджу и молюсь. Гэта вельмі добра. Дзякуй вам вялікі і пахвалёны Езус Христос з Богам. Навеки вечные. Счастливо. Калі ласка, ксёндз Дмітрый, вось скончылі мы на вадзе. Вось. І сапраўды, то есть про ваду сказали, любая вода, якая ёсць, понятна, вода чистая. Да, то есть ни компотом, ни супом, нічым іншым хрысціць нельга. З возера. З возера.
Сажалки. Ну, повинна быть вода чистая. Ну, поэтому. Тут часами возникает такое питание у людей, то есть як хрестить. Тут кодекс канонічного права говорить так, что хрост может отбываться альбо праз поливание головы водичкой, альбо праз опускание, праз погружение у воду. Так? І, сапраўды, ёсць яшчэ трэцяя магчымасць, калі падчас святой мшы адбываецца абрад пакрапення. Да, то есть тады вода праходзіць по касцёлу і кропіць вернікаў вадой. І некаторыя у касцёле былі такія тэндэнцыі, нават сёння ў некаторых краінах ёсць, што таксама праз пакрапенне можна хресціць. Да? Толькі кодекс гаворыць абсалютна ясна, што это павінна быць альбо пагружэнне, альбо паліванне. Тут канферэнцыя біскупаў вызначае, у нас это вызначана як паліванне вадой. Чаму можа быць праблема з пакрапеннем? Чаму біскупы на гэта не ідуць, чаму касцёл не згаджаецца? Таму што, можа быць, як заўсёды бывае па вялікіх святах, што не попала. Не попала. Як людзі свенцім, што, напрыклад, свенцім там на Пасху, яйкі свенцім, вэндліны, кілбасы і гэтак далей. Ксёндз памаліўся, ксёндз віншаванне склаў, прайшоўся па касцёлу, цэлы кацялок вады выліў, і так прыходзяць людзі ў закрысту і кажуць, што ойчынка мне не попала. Ну, можа, і не попала, бо людзей много, касцёл вялікі, ксёндз, як маладзейшы, дужэйшы, там хутчэй, дзе-небудзь можа замахнуцца крапільніца, і вада даляціць, а старэйшы, можа, святар не заўсёды это можа, і гэтак далей. І не гэта важна, каб попала, кажам, да, галоўна, каб малітва была, але ў хросце менавіта важна, каб попала. Да, то есть у хросце важна, каб вот эта вода, да, каб яна дакранулася да цела чалавека. Да? І поэтому касцёл заўсёды гаворыць, што праз пакрапенне не. Нават калі там толпамі хресціць, нават каб сёння, так як у часы святого Петра, пасля пропаведзі 3 альбо 5 тысяч чалавек захацелася пахрысціцца, кожнага трэба пахрысціць асобна, нема магчымасці хрысціць так праз пакрапенне. Таму што можа не папасці. А тут эта форма матэрыя сакраменту павінна быць абавязкова. Можна выцянуць рукі, стаць у калонны і каб так крапіць на рукі. Ну, это уже ёсць касцёл прадпісвае канкрэтныя дзеянні, павінны быць паслухмяныя, бо сапраўды прыдумаць можна многа ўсяго. Наступнае пытанне, якое звязана з хростам, якое таксама хацелася парушыць, это пытанне, калі хрысціць. Часто людзі пытаюцца, скажыце, калі вы хрысціце, калі можна? Ці можна ў панядзелак, ці можна ў суботу, ці можна ў сераду ў 8 раніцы, да? Пытанне, сапраўды для людзей можа быць важнае. Да? І тут, скажем так, у касцёла няма ніякіх абмежаванняў адносна таго, калі ўдзяляць сакрамент хросту. Хрысціць можна заўсёды. Да? Заўсёды, ў кожны дзень, але тым не менш рэкамендуецца, каб звычайна сакрамент хросту цэлебраваўся ў нядзелю і падчас святой мшы. Чаму? Таму што ўсё ж такі это вялікае выдарэнне, вялікая падзея для ўсёй парафіі. Парафія павялічваецца яшчэ на аднаго члена, дзіцятка, ці дарослага, там ужо як ёсць. Таму вельмі важна, каб сакрамент хросту адбываўся ў нядзелю, каб вернікі, каб супольнасць ведала, што ў іх з'явіўся новы парафіянін. І сапраўды ў многіх парафіях так робіцца. На жаль, у мінскіх парафіях гэта не заўсёды так. Так не ведаю, чаму ў Мінску такая практыка склалася, што хрост вельмі часта удзяляецца ў суботы, і так па-за святой мшой, часа там, каб ніхто не бачыў, не чуе, гэтак далей, у пустым касцеле. То есть не значыць, што хрост не сапраўдны, ён сапраўдны, это без пытання. Але няма такога вымярэння. Канешне, у мінскія парафіі вялікія, часамі, можа, у пэўнай ступені ананімныя, можа, не ўсе ведаюць адзін аднаго. І, калі хростаў сапраўды многа, у вялікіх касцёлах там на тыдзень адбываецца, можа быць, 12, 15, 20 хростаў, і ўсіх на адной святой мшы ў нядзелю было пахрысціць сапраўды цяжка, гэта панятна. Але ў маленькіх парафіях, дзе гэта сапраўды 3, 4, 5 хростаў у год бываюць, нават калі 20. Кожны хрост сапраўды свята. Таму касцёл заўсёды заахвочвае, каб хрост адбываўся ў нядзелю. Гэта першая прычына таго, што я ўжо сказаў, а другая прычына ўсё ж такі нядзеля, гэта дзень з мёртвых паўстання Хрыста.
Да, то есть сваёй смерцю і воскресеннем Езус нас выбавіў, даў нам магчымасць удзельнічаць у сваёй таямніцы, да, і менавіта праз хрост мы становімся дзецьмі Божымі. То есть хрост таксама пасхальнае выдарэнне, таму падчас хросту таксама ужываецца пасхал, это свечка, як сімвал воскреслого Христа. Вось таму вельмі рэкамендуецца, каб хрост цэлебраваўся ў нядзелю, ну, але зусім добра, калі хрост цэлебруецца ў пасхальную вігілію, асабліва хрост дарослых людзей. Да. Гэта, ну, практыка касцёла старажытнага заўсёды, што хрост цэлебраваўся ў пасхальную вігілію. Мінулы раз, калі мы з князом Александром размаўлялі на гэту тэму, то сапраўды была такая рэч, што катэхуменат, гэты час падрыхтоўкі трываў вельмі доўга, і менавіта пасхальную вігілію, гэту вігілію урачыстасці, калі Езус перамог смерць, перамог зло, калі адрадзіў чалавека нанова, менавіта ў гэты дзень касцёл папаўняўся новымі членамі. Гэта таксама вельмі сімвалічна і вельмі важна. З днямі разабраліся, але такое пытанне наконт літургічнага перыяду. Так, вось наступная рэч, якую таксама хацеў сказаць. Вось, канешне, мы ведаем, хутка пачынаецца вялікі пост, ну і людзей пытанне, ці можна ў вялікі пост хрысціць. Таксама як пытанне было, ці можа жаніцца ў вялікі пост, да? Ёсць таксама перыяд адвенту. Ён не пакутны перыяд, але таксама, кажам, час радаснага чакання, вось, таксама у людзей пытанне, ці можна. Яшчэ раз паўтаруся, касцёл са свайго боку не ставіць ніякіх абмежаванняў да ўдзялення сакраменту хросту, асабліва хросту, да? Калі это можа быць сакрамент, які неабходны для збаўлення, усякае можа быць небяспека смерці, можа быць хваробы і так далей. Але сітуацыя трошкі падобная з хростам, з тым, што было са шлюбамі, з хростам звязаных рэзьбіны. А хрэзьбіна — гэта свята, гэта ўрачыстасць, гэта і рэстаран трэба заказаць. І рэстаран трэба заказаць, альбо хто дома катлетаў напячы, салацікаў нарабіць і гэтак далей. У магазине закупіцца рознымі дадаткамі да ежы, гэтак далей, да? То есть, понятна, гэта ўсё трэба людзям усвядоміць. Да, у вялікім посце можна хрысціць, то есть тут няма ніякай праблемы. Вось, але самі хрэзьбіны, да, то ўсё-такі памятаць аб пакутным часе гэтага перыяду. Ну, акрамя Вялікай Пятніцы, так? Так, Вялікая Пятніца, Вялікая Субота, наогул гэта ўжо, можа, літургісты больш павінны казаць. Права пра гэта амаль што не ўспамінае, акрамя святой імшы. Вось, бо наогул тут літургісты, нават тэолагі, дагматыкі, іншыя вучоныя людзі вось заўсёды гавораць, бо Вялікая Пятніца, Езус памёр на крыжы і ў суботу ляжыць в гробе. То есть ёсць такі тэалагічнае выражэнне, нема крыніцы сакраментаў, да, то есть крыніцы сакраментаў заўсёды з'яўляецца Езус, да, то есть Езус хрысціць, Езус адпускае грахі і гэтак далей, да, то есть а тут ён памёр. То есть весь касцёл у гэты дзень цэлебруе смерць Хрыста, у суботу таксама даруе яго ў гробе, як чалавека мёртвага, то есть які не жывы. Да, то есть фармальна сакраментаў, ну, то есть не то, што яны будуць несапраўдныя сакраменты, ён будзе сапраўдны, канешне, вось, але вось менавіта з-за такой таямніцы, якую перажываем Вялікую Пятніцу, Вялікую Суботу, касцёл стараецца не ўдзяляць у гэты дзень сакраменту. То самае тычыць споведзі. Зноў такі для Мінска, на жаль, Вялікую Пятніцу, Вялікую Суботу людзі спавядаюцца, ну тут таксама нельга чалавеку адмовіць, як прыйшоў, ну то трудно, бо многія прыходзяць раз у год, ну то трэба спавядаць. Вось, але пра споведь будзем яшчэ асобна гаварыць сёння. Сёння не хацелася б ужо забегаць не ў сваю дзялку. Вось, наступная справа, то есть з днём больш-менш вырашылі. Так. Да? То есть наогул для хросту абмежаванняў няма. Нават ноччу можна. Ну, понятно, ноччу і днём тут уже пра гадзіны наогул нічого не гаворым. Вось, гадзіна — это такое паняцце адноснае. Ну, конечно, ноч лепш спаць, ну, але калі усякае здарыцца, можна усякія таксама і хрысціць, і святы імшы цэлебраваць часамі прыходзіцца святару. Я недавно цэлебраваў святую імшу ў 3:30 раніцы. Ну, так трэба было, ну, што зробіш? Ну, цэлебруеш, ну, такая справа, да? Наступнае пытанне, таксама вельмі важнае, можа, для многіх радыёслухачоў, гэта месца хросту, дзе хрысціць. Дзе хрысціць, у якім касцёле, у якой капліцы. А я хачу ў катэдры, я хачу ў чырвоным, я хачу там, я хачу сям. Чаго мяне ксяндзы ганяюць з касцёла ў касцёл, вось, і гэтак далей, да?
Апрача выпадкаў неабходнасці, права гаворыць, уласным месцам хросту з'яўляецца касцёл або капліца. І таксама трэба прымаць за правіла, што дарослага трэба хрысціць у яго парафіяльным касцёле, а дзіця ў парафіяльным касцёле яго бацькоў, хіба што справядлівая прычына не пабудзе да іншага. Да, то есть звычайным месцам хросту з'яўляецца свая парафія. Калі это дарослы, то яго, если дзіцятка, то парафія бацькоў. Вось. І тут как бы гэта правіла такое агульнае, і зноў-такі для чаго? Бо ўсё ж такі хрост это заўсёды свята парафіяльнай супольнасці. Понятно, што можа не кожнаму хочацца хрысціць, у нас, на жаль, не кожная парафія мае сваю святыню. Часамі это каплічка, часамі можа быць нейкая каплічка на могілках у нейкіх сітуацыях. Канешне, можа і так па-чалавечні жэс можа быць нейкая іншая зала. Ну, на касцёл малападобная. Канешне, хочацца, каб дзіцятка хрысцілася ў касцёле, каб прыгожа было, каб і фатаграфію зрабіць, так, і ўсе прыгожа апранутыя, гэтак далей. Вось, ну, на жаль, не заўсёды это магчыма. Але гэта не значыць, што зусім немагчыма хрысціць у іншай парафіі. Да? То есть наогул звычайным месцам павінна быць каплічка. Да? То есть, калі нехта, напрыклад, жывець у парафіі на Кунцаўшчыне, так, і каплічка святого Яна Евангеліста, ўсё таксама вельмі прыгожая. Можа, невялікая, да, можа там... Але таксама каплічка, таксама сакральны будынак, і таксама для гэтай маленькай парафіі, гэта таксама не такой маленькай ўжо. Вось, гэта таксама будзе свята. Вось. Поэтому это агульнае правіла. Ну, але ўсё ж такі касцёл таксама пакідае магчымасць хрысціць у іншых касцёлах. Да? То есть, нават тыя прычыны, пра якія мы казалі, ну, тое месца, дзе моліцца парафіяльная супольнасць, касцёл не нагадвае. Спартыўная зала, актавая зала, ці яшчэ што-небудзь іншае. Ну, понятно, што можна і хацелася, каб дзіцятка было ахрышчана ў прыгожым месцы, таксама такая магчымасць ёсць. Да? То есть, у любым выпадку трэба папрасіць свайго пробуша адпаведным дазволе, каб хрысціць дзіцятка ў нейкім іншым касцёле. Вось. І таксама дамовіцца з пробушам таго касцёла. Понятно, што мы будзем хрысціць тут сваё дзіцятка, пробуш згодны, і я яшчэ не ведаю выпадкаў, каб якія-небудзь пробушчы не згаджаліся. Вось. Асабліва, калі сапраўды ёсць прычына, вось, калі нешта сапраўды такое адбываецца, што робіць немагчымым хрост у сваёй парафіі. Вось. Але гэта сапраўды тут трэба яшчэ адну рэч ведаць, што трэба стаць у праўдзе, сказаць, чаму я сапраўды ў сваёй парафіі не хачу. Бо, на жаль, таксама праз скуру недавно прыхадзіла скарга ад адной сям'і. Аказалася, што не хацелі ў сваёй парафіі хрысціць, хацелі хрысціць у іншай парафіі, пробуш не згадзіўся, чаму. Ну і потом выйшла, што яны ўсё ж такі свайго пробушча падманавалі ў пэўных справах. Вось. Справа вельмі непрыгожая была, але таксама падманам, святара можна падмануць. Это нічога тут... Ну, а Бога? А Бога ты не падманеш. Вось, поэтому лепш усё ж такі ў такіх выпадках трымацца права, вось, усё ёсць, усё магчыма. Сапраўды ўсё магчыма для таго, хто верыць і хто хоча. Вось, поэтому праблем няма. Ну, трэба будзе ў адзін касцёл, другі схадзіць, лішнюю паперку ўзяць там. Ну, трудно. Таксама нейкі парадак павінен быць у паперах і ў дакументах. Вось. Поэтому гэта зусім не праблема. Вось, і таксама вось гэтай справы ўсе таксама хрост, ён заўсёды, як іншыя сакрамэнты, павінен быць запісаны адпаведныя кнігі. Вось цяпер у нас, дзякуй Богу, ёсць вельмі прыгожыя кнігі на беларускай мове, вялікага фармату, прыгожа зробленыя. Ужо многія ксяндзы пробашчы набылі ў Курыі. Вось гэтыя кнігі сапраўды на беларускай мове і вельмі прыгожа зробленыя. Як сказаў мне учора адзін святар, аж хочацца пісаць каліграфічным почеркам туды. Сапраўды вельмі добра. І гэта кнігі, так званыя вечныя кнігі. Так, кнігі метрыкальныя, якія застаюцца, мы кажам, на вечна, нічога вечнага няма. Вось, але на много гадоў парафію, парафіяльных архівах, і пасля гэтага таксама можна будзе таксама і вывучаць гісторыю сваёй сям'і. Нават вельмі часта людзі гэтым цікавяцца, бо з даўнейшых часоў, здаецца, 100 гадоў назад прайшло, вось, а 100гадовую гісторыю, кроме як па метрыкальных кнігах, цяжка недзе вывучыць. Вось, поэтому сама вельмі важна, каб і святары умелі і выконвалі гэтае патрабаванне запісу сакраменту хросту ў кнігах.
Вось наступная справа, пра якую таксама варта сёння сказаць, гэта менавіта распарадчы хросту. Пачнём з таго распарадчы хросту, то есть той, хто можа ўдзяляць сакрамент хросту. Хто яго можа ўдзяляць? Мы кажам, хрысціць ксёндз, добра. Ось, але ёсць сітуацыі, калі можа не заўсёды ксёндз можа хрысціць, мае магчымасць хрысціць, а хрысціць патрэбна. Да, бо сакрамент хросту, як мы кажам, это сакрамент, які звязаны з збаўленнем чалавека, і часам бывае сітуацыя, што адцягваць нельга далей. Хто з'яўляецца распарадчыкам хросту? І касцёл гаворыць так, тут распарадчыкі дзеляцца на звычайныя і надзвычайныя. Да? Звычайнымі распарадчыкамі хросту з'яўляецца біскуп, прэзбітар і дыякан. Ось, то есть людзі, якія маюць пасвячэнне, біскуп, калі берем катедру, то звычайна, калі ў 13 гадзін у нядзелю арцыбіскуп адпраўляе святую імшу, як там ёсць хрост, бо звычайна ёсць на 13 гадзін, таксама біскуп хрысціць. То есть тут нічого такога няма. Прэзбітар і дыякан, але як бы такая уласнае заданне, хто павінен рабіць на парафіі, гэта ксёндз пробашч. Адзін з заданняў пробашчаў з'яўляецца менавіта удзяленне хросту сваім парафіянам, новым парафіянам, якія з'яўляюцца новымі членамі ягонай супольнасці. Вось, поэтому не значыць, што іншы святар там несапраўдна ці горш пахрысціць. Не горш. Проста сярод усіх святароў, якія ёсць першае месца, першы, хто павінен хрысціць, это пробашч. Пробашч як уласны душпастар парафіі. Але калі звычайны распарадчык адсутнічае, альбо калі гэты распарадчык мае перашкоду, то хрост годна ўдзяляе таксама хто? Катэхізатар або іншая асоба, дэлегаваная да гэтага ардынарыя месца. Больш таго, у выпадку неабходнасці гэта можа зрабіць кожны чалавек, які мае адпаведны намер. Ось, да? То есть, як мы ўжо казалі, да? Па сутнасці хрысціць можа кожны чалавек. Але заўсёды павінны памятаць, што гэта ўсё ж такі распарадчыкі надзвычайныя. То есть это не можа быць у звычайнай сітуацыі, калі ўсё добра, калі можна пайсці ў касцёл, нельга ўзяць вады з-пад крана і пахрысціць дзіця. Нельга. Канешне, хрост будзе сапраўдны, на жаль. На жаль ці не на жаль, ён будзе сапраўдны, але нельга так рабіць. Бо ў звычайнай сітуацыі, нармальнай сітуацыі трэба пайсці да сваёй парафіі, трэба да ксяндза пробашча, прайсці адпаведную падрыхтоўку бацькам і хросным. Трэба таксама, калі это чалавек дарослы, таксама падрыхтавацца да хросту. Вось. Але ўжо калі немагчыма, каб звычайны распарадчык удзяліў гэта сакраменту, таксама ўжо трэба звярнуцца да распарадчыкаў надзвычайных. Вось таксама кодэкс гаворыць вельмі даволі строга такія рэчы, што акрамя выпадкаў неабходнасці нікому не дазваляецца без адпаведнага дазволу удзяляць хрост над чужой тэрыторыяй, нават сваім падуладным. Тут ужо кодэкс пільнуе прынцыпы тэрытарыяльнасці. Гэта было ў шлюбах, і таксама ёсць пры хросце. Растлумачце, то есть ксёндз пробашч удзяляе хросту сапраўдным чынам у сваёй парафіі. То есть пробашч катедры хрысціць у катедры. Пробашч чырвонага касцёла хрысціць у чырвоным касцёле. Пробашч парафіі у вілейцы хрысціць у вілейцы. Да? Не можа без адпаведнага дазвола пробашч парафіі у вілейкі прыехаць у катедру, кажуць, я буду хрысціць. Ён павінен таксама папрасіць дазволу мясцовага пробашча. Зноў-такі не ведаю сітуацыі, каб пробашч не дазволіў. Звычайна, это такія ходзяць чалавечыя. То есть, з аднаго боку, як бачыце, парадак павінен быць. Да? Ось, але з другога боку таксама чалавечнасць ніхто не адмяняў. Понятна, калі у катедры хрысціцца нейкі там пляменнік, пробашча з вілейкі, напрыклад, то натуральна, каб хочуць, каб сям'і хрысціў, той святар, якога яны ведаюць, можа, з іх сям'і, гэтак далей. І кажу, праблем з гэтым абсалютна ніякіх няма і ніколі не бачыў, каб яны былі. Да? Больш і яшчэ адно ёсць такое прадпісанне, калі хрысціць чалавека дарослага, то святары пробашчы заўсёды павінны аб гэтым паведаміць курыю, спецыяльную курыю, і паведаміць біскупа. Чаму? Таму што калі біскуп захоча, ён сам можа ўдзяліць гэты сакрамент. Да? То есть, калі гаворым пра... Аб чым тут ідзе гаворка? Калі гаворым пра хрост дарослага чалавека, мы мінулы раз таксама з ксяндзом Александром успаміналі, то ёсць, калі дарослы чалавек хрысціцца, ён павінен адразу прыняць усе 3 сакраменты: хрост, канфірмацыю і эўхарыстыю.
Да? Мы ведаем, што канфірмуе звычайна біскуп, і таму хрост дарослага чалавека, які мае адбыцца ў парафіі, то біскуп павінен ведаць аб гэтым, каб калі ён захоча, каб біскуп сам прыехаў пахрысціў. Ну, у практыцы ў нашай дыяцэзе так выглядае, конечно, інфарміруюць курыю, але біскуп гаворыць, ну, понятно, што ксёндз пробашч, калі ласка, хрысці сам, бо, понятно, біскуп тоже не можа ўсіх падрад ездзіць па ўсіх парафіях хрысціць, і ўсе іншыя справы. Ну, але такая практыка яшчэ ў старажытнага касцёла на існуе. Аб хросце дарослых заўсёды біскуп павінен быць паведамлены. Дзякуй вялікі. Ёсць у нас яшчэ одно пытанне, маем магчымасць яго, ёсць трохі часу, каб яго разглядзець. Як адбываецца з хростам тых дзяцей, якія былі зачатыя ненатуральным спосабам, праз інвітра ці яшчэ іншае? Ну, ведаеце, самі ж дзеці не вінаваты, які былі зачатыя. Да, то есть тут, конечно, касцёл навучае, і маральнае навучанне касцёла гаворыць, чаму нельга выкарыстоўваць гэтыя спосабы зачацця, гэтак далей. Але калі яны ўжо адбыліся, калі дзіцятка нарадзілася, тут ужо нічога не зробіш, трэба тут дзяцей пахрысціць, бо дзіўна, але сапраўды даволі часта нават сярод хрысціянаў астатнімі часамі здараюцца такія сітуацыі. Нібы людзі ведаюць, што нельга это рабіць, але робяць. Нават у мяне была такая сітуацыя, адна жанчына пасля нядзельнай святой імшы папрасіла, каб я паблагаславіў яе, кажуць, яе заўтра аперацыя. Не хацелася дапытвацца, она кажа, па жаночых справах, я, понятно, дапытвацца не будзеш уже, аб чым справа. Паблагаславіў, памаліўся над ёй, ўсё, і праз год прыйшла на стройні дзетак, вот вы тады памаліліся, ўсё атрымалася. Я гляжу на эту тройню, што ж, трэба было пахрысціць, нічога ж уже не зробіш. Жанчына шчаслівая до сённяшняга дня ходзіць, усе тыя дзіцяткі не без праблем, конечно, і об этом трэба памятаць, яшчэ сказаць, бо все-таки тое, што ненатуральнае, то ненатуральнае, у іх пастаянныя праблемы, і хваробы, і гэтак далей. Але дзеці жывуць, і, можа, цяпер зараз 2,5 годзікі, і гэта тройня нарадзілася. Поэтому понятно, что то есть тут и была, яны самі католікі, ў касцёл ходзяць, і ўсё, то есть магчымасці адкласці хросту і прычын абсолютно не было для гэтага. Дзіцятка нарадзілася. Як было зачата, так было зачата, але нарадзілася, і поэтому яго, конечно, таксама трэба ахрысціць. Ці ёсць якісь моманты, калі касцёл можа адказаць у хросце? Не адказаць, а адкласці, мы кажам, да, то есть па пэўнай сітуацыі, да, напэўна, адмовіць хросту не. Мінулы раз мы з князем Александром про это казалі, да, то есть калі па сутнасці пры хросце павінна быць нейкая гарантыя каталіцкага выхавання дзіцяці. Павінна быць. Конечно, сёння это так выглядае трошки, можа, кажуць некаторыя, старамодна, можа, непатрэбна, і можа адкуль ту гарантыю ўзяць. Але калі ёсць пэўная сітуацыя, калі зусім людзі нічога супольнага з касцёлам не маюць, да. Больш того гавораць, што ім хрост абсолютно не патрэбны, бабушка сказала пахрысціць, альбо што-небудзь іншае, да, альбо дзіцятка там кашмары ноччу сняцца, альбо што-небудзь яшчэ, да, то есть людзі самі далёкія ад касцёла, да, і людзі, якія, не бачаць сэнсу ў гэтым сакраменце, тады варта этот сакрамент адкласці. Адкласці ў якім сэнсе? З бацькамі пазаймацца, расказаць ім, што такое, да, то есть, это то, што называюць душпастырства. Каб людзей не проста, бо лягчэй за ўсё прыйшлі, а пахрысцілі і ідзеце куды хочаце, да? То есть людзі, калі ўжо прыйшлі ў касцёл пахрысціць, то есть неважна, якая прычына, але нешта ў іх там ужо ў галаве сработала, нейкая Божая ласка задзейнічала, да, і тут важна, поэтому мы ніколі не гаворым аб тым, каб адмовіць у хросце, толькі адкласці на нейкі час. Спадзяёмся, недоўгі, і сапраўды на плюс выходзіць на плюс, бо сем'і навяртаюцца, і ў гэтым таксама важная справа. Дзякуй вялікі за размову. І апошняе такое пытанне. Калі вы кажаце адкласці, добра, калі не на доўгі час, але як быць з тым, што хрысціць трэба як мага раней? Тут это все адносна, як мага раней адкласці. Понятно, калі, не дай Божа, нешта будзе тварыцца, будзе небяспека смерці, конечно, тут усе, скажем, это адкласці, трэба адкласці, і адразу взялись хросты, бо яшчэ раз паўторюся, хрост сакрамент неабходны для збаўлення. Таму гэта вельмі важна. Але калі як мага хутчэй пахрысціць навошка, Божа ласка задзейнічала, мы гаворым, да, каб потым дзіцятку
сапраўды Божая ласка задзейнічала, там мы хочам хрысціць як мага хутчэй. Як быць з тым, што дзіця само потым абярэ, кім быць? І у каго верыць, да якой канфесіі прыналежыць? Ну, ведаеце, у каго верыць, канешне, мы, як хрысціяне, павінны забываць аб тым, што не можа быць такой рэчы, як называецца маральны рэлятывізм і так далей, да? То есть все-таки ёсць праўда абсалютная, праўда адзіная, што Бог прашоў гэты свет збавіць чалавека, да? І чалавек кожны, які нараджаецца, ён пакліканы Богам для збаўлення. Да, дзіця можа дарасці, дзіця можа розны шлях у сваім жыцці выбраць. Ось, але мы заўсёды памятаем аб тым, што і бацькі, калі не маюць веру, калі маюць той найвялікшы, найбольшы скарб, які ёсць, сваю веру. Скарб таксама памятаючы аб тым, што яны сваім дзіцятку пераказваюць вечнае жыццё, яны не могуць яго проста так сапсаваць. Ось. Поэтому яны робяць усё, што магчыма, для таго, каб дзіцятку гэтай веры выхаваць. На жаль, кажем, дзіцятка падрасце, можа, па-ўсякаму жыццю складаецца. На жаль. Вось, але праўдай таксама з'яўляецца тое, што калі фундамент ёсць, вельмі часта, паблукаўшыся па свеце, пагуляўшы, пабегаўшы, яшчэ невядома, што зрабіўшы, дзіцятка вяртаецца, бо гэты фундамент быў, фундамент закладзены бацькамі, гэта вельмі важна. Дзякуй вялікі за размову. Можа, напрыканцы такое нейкае абагульняючае слова для нашых радыёслухачоў, які так завершыць наш сённяшні выпуск. Ну, во-первых, вельмі ўсцешыла, што было 2 пытання сёння такіх вось практычных, можа, пытанні, нават 3 атрымалася, што 3 пытанні. Вось, і сапраўды мы сёння так казалі больш такого фармальнага боку аб сакраменце хросту, вада, якая вада павінна быць, да, дзе хрысціць, калі хрысціць і гэтак далей. Вось. Але ўсё ж такі мы павінны памятаць, што вось сакрамент хросту, з якім звязаны таксама пэўныя патрабаванні права, патрабаванні дакументальных і так далей. Усё ж такі гэта вялікая такая порцыя Божай ласкі, канкрэтны сакрамент, моц Божай ласкі, якая кожнаму з нас неабходна для збаўлення. Каб мы памяталі, каб мы не баяліся пра гэта. Дзякуй вялікі. У эфіры была праграма «Кодэкс кананічнага права». У нас у студыі ксёндз Дмітрый Пухальскі і я, Алёна Кот, развітваемся з вамі да наступнай сустрэчы і добрых вам выходных. Пахвалёны Езус Хрыстус. Вы слухалі перадачу «Кодэкс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.